Пачнем з заявы Владзіміра Зеленскага. Чаму ж усё ж такі рыторыка украінскага прэзідэнта стала як ніколі жорсткай у дачыненні афіцыйнага Менску? Я думаю, што мы зараз бачым хістанне Лукашэнкі, які спрабуе адвярцецца ад сваёй ролі ў агрэсіі супраць Украіны. Мы бачым, што з боку Крамля ажыццяўляецца ціск на Лукашэнку. Лукашенко разумее наступствы, якія могуць быць у сітуацыі, калі ён зноў прадставіць тэрыторыю Беларусі для агрэсіі Расійскай Федэрацыі, альбо калі іншым чынам будзем падтрымліваць гарачую фазу вайны. І ў яго такі цугцванг, фактычна, з аднаго боку ён не можа адмовіць Пуціну, бо Пуцін можа зарэагаваць даволі жорстка і рэзка. Без падтрымкі Расіі Лукашенку будзе даволі цяжка захаваць працяглы час уладу. З другого боку, калі ён падтрымае Расійскую Федэрацыю, то Украіна дала вельмі адназначныя месаджы. Па-першае, была заява Зеленскага, што Лукашенку чакае сцэнарый Каракаса, так як было з Мадурай у Венесуэле. Пазней камандуючы дронавымі сістэмамі Мадзяр па нікнейму заявіў аб тым, што ёсць 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі, і адна з цэляў гэта Лукашэску, параўноўваючы гістарычны прыклад з Чаўшэску, былым кіраўніком Румыніі. І Лукашенко разумее, што адказ Украіны будзе, і ў гэтым ужо ў яго няма сумневу. Але Лукашенко, кажучы, што ён выступае за мір, нават заяўляючы, што ён гатовы абараняць Украіну, былі такія заявы зроблены ў горадзе Гродна падчас нацыянальнага фестываля нацыянальных культур Беларусі, фактычна працягвае падтрымліваць агрэсію Расіі супраць Украіны, прадстаўляючы адпаведныя сістэмы навядзення дронаў, якія атакуюць Кіеўскую, Чарнігаўскую вобласць, і ў тым ліку у выніку гэтага ёсць ахвяры сярод мірнага насельніцтва. Ён працягвае вытворчасць фактычна амуніцыі, узбраення ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі, і таксама пастаўляе топліўныя рэсурсы для Расійскай Федэрацыі. І вось у гэтай сітуацыі Украіна, калі мы бачым, што ўжо гарыць Масква, калі пылаюць розныя рэгіёны Расійскай Федэрацыі, калі назапашваюцца, павялічваюцца праблемы ў гаспадарцы Расіі, на фронце ў Расіі не так добра ўсё выглядае, як яна бы хацела. Украіна праводзіць зараз лінію з пазіцыі сілы, з пазіцыі моцнага. І прэзідэнт Украіны выставіў ультыматум Лукашэнку. Лукашенко, які гаварыў, што ён забяспечвае мірнае неба над галавамі беларусаў, сёння павінен даказаць, ці ў стане ён абараніць беларускі народ. Гэта палітычнае папярэджанне, гэта канстатацыя крытычнай кропкі, у якой сёння знаходзіцца Лукашенко. Але ці за гэтымі папярэджаннямі, спадар Павел, маюць быць нейкія сапраўды сур'ёзныя дзеянні, улічваючы гэтую заяву Владзіміра Зеленскага, калі Лукашенко не адключыць гэтую тэхніку, то бок рэтрансляторы, мы зробім гэта самыя. Я думаю, што гэта не проста пустыя словы Зеленскага. Яшчэ раз, Зеленскі і Украіна знаходзяцца ў вельмі моцнай пазіцыі. Яны могуць дыктаваць такія ўмовы, выстаўляць такія ультыматумы. Гэта не блеф, гэта прамое папярэджанне з боку кіраўніка Украіны, асабіста Лукашэнку, і прапанова яму зрабіць нарэшце выбар, бо ён хістаўся заўсёды. Ён спачатку прадставіў тэрыторыю Беларусі, казаў пазней, што войскі шлі ў Владывасток, але завіталі чамусьці ў Кіеў, ён пра гэта не ведаў. Пазней казаў, што з 4 кірункаў планавалася нападзенне на тэрыторыю Беларусі, і таму ён уступіў гэтую вайну. Ён пастаянна хлусіць, ён вядзе сабе як хамелеон, рознымі колерамі фарбуецца ў той ці іншай сітуацыі, але фактычна працягвае падтрымліваць агрэсію. І я лічу, што Украіна зараз не блефуе, яна дае яму фактычна апошні шанс адключыць гэтыя сістэмы сувязі, рэп, і спыніць пастаўкі топліва ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Нам важна беларусам зразумець, што мы не ворагі для Украіны, мы не ворагі для украінскага народу. Ворагам з'яўляецца рэжым Лукашэнкі, які падтрымлівае гэту агрэсію. Нам трэба зараз мінімізаваць рызыкі для ўсіх беларусаў, якія пражываюць каля вайсковых аб'ектаў Расійскай Федэрацыі на тэрыторыі Беларусі, каля вайсковых аэрадромаў, такіх як у Баранавічы, у Лідзе, у Лунінцы, у Зябраўцы. Трэба вельмі
вельмі уважліва глядзець, ці перасоўваюцца расійскія рэп-сістэмы, сістэмы сувязі па тэрыторыі Беларусі і старацца не знаходзіцца блізка для іх. Мы павінны захаваць уласную бяспеку. Але я думаю, што пагроза даволі вясомая, і яна сапраўды прагучала даволі дакладна і ясна з вуснаў прэзідэнта Украіны. Давайте яшчэ прагаворым вынікі вашага візіту ва Ўкраіну, як Уладзіслаў Уласюк і прадстаўнікі МЗС Украіны адрэагавалі на вашыя прапановы санкцыйных пакетаў супраць рэжыму Лукашэнкі. Ці ёсць, можа быць, разуменне, што сапраўды гэтыя, ці далі вам гэтае разуменне, што сапраўды гэтыя пакеты могуць быць прынятыя афіцыйна? Ну, па-першае, сёння абмяркоўваўся ў Брюсселі 21-й санкцыйны пакет Еўрапейскага Саюза. Гэта будзе яшчэ чарговы удар па эканоміцы рэжыму Лукашэнкі, і Еўрапейскі Саюз будзе працягваць ціснуць і на эканоміку Расіі і рэжыма Лукашэнкі, які з'яўляецца агрэсарам, і гэта будзе адчувальна. Усё больш і больш адчувальна. Гэта такі назапашны эфект. Што тычыцца Украіны, для мяне, як палітыка, было вельмі важна прапанаваць Украіне, што мы можам зрабіць у інтарэсах Украіны, каб Украіна перамагла, каб Украіна здолела выстаяць у гэтай жудаснай вайне, якую развязалі Пуцін і пры падтрымцы дыктатара Лукашэнкі. Мы, па-першае, накіравалі 11 пакетных прапаноў упаўнаважаную па санкцыйнай палітыцы саветніку прэзідэнта Украіны Власюку па выніках той сустрэчы. Па іх просьбы мы перадалі прапановы ўвядзення санкцый на канкрэтныя прадпрыемствы вайскова-прамысловага комплексу Беларусі, таксама ў адносінах да прапагандыстаў. І дадаткова, я абмяркоўваю гэта таксама падчас нашай сустрэчы з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім, прапановы па ўвядзенні санкцый у адносінах да саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Бо саюзная дзяржава з'яўляецца прававой базай для функцыянавання сумеснай беларуска-расійскай вайсковай групіроўкі, правовой базай для паўнамаштабнага ўварвання. Яна з'яўлялася на тэрыторыі Украіны, правовой базай для размяшчэння ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі, і фактычна праз саюзную дзяржаву ажыццяўлялася ваеннае злачынства вывазу украінскіх дзяцей. Усе гэтыя прапановы прыняты да разгляду Кіевам. Зразумела, што калі яны будуць прыняты, гэта дасць нам дадатковыя магчымасці сумесна лабаваць іх пашырэнне на іншыя краіны Еўрапейскага Саюза і іншых дэмакратычных партнёраў. У гэтым як бы логіка ўзаемадзеяння з украінскім бокам. Мы так прагаворвалі гэта. Сапраўды, вы таксама перадалі звесткі пра прымусова вывезеных з Украіны дзяцей праз тэрыторыю Беларусі і ідэалагічную працоўку гэтых дзяцей у Беларусі. У чым гэта дапаможа? Гэта таксама Украіне дапаможа зразумець, што гэта за дзеці, і дамагацца іх вяртання, ці, перадусім, мы кажам цяпер пра крок, які дадасца ў капілку таго, каб у будучыні атрымаць ордэр на арышт Лукашэнкі за гэтыя злачынствы? Сапраўды, тут два комплексных моманты. Першае, конечно, для нас вельмі важна дапамагчы Украіне вярнуць тых дзяцей, якія рашэннем Лукашэнкі, які асабіста падпісваў адпаведныя рашэнні як старшыня прэзідыума вышэйшага дзяржаўнага савета саюзнай дзяржавы Беларусі Расіі, такая назва ў яго чарговай пасады, падпісваў рашэнне пра вываз украінскіх дзяцей. Таму украінскі бок звярнуўся падчас сустрэчы ў карацыйным штабе, які займаецца праблематыкай военно-палонных, але таксама і займаюцца вяртаннем украінскіх дзяцей з просьбай, каб гэтыя матэрыялы былі перададзены. І вось даслоўна пазаўчора мы перадалі гэтыя матэрыялы украінскаму боку па тых дзетках, украінскіх дзецях, якіх нам удалося усталяваць з персанальнымі дадзенымі. Другое, што для нас важна, і мы абмяркоўвалі гэта падчас сустрэчы ў Кіеве, мы таксама перадалі украінскаму боку усю доказную базу, звязаную з удзелам рэжыму Лукашэнкі, адпаведных дзяржаўных структур, адпаведных чыноўнікаў па пытанню здзяйснення гэтага ваеннага злачынства вывазу украінскіх дзяцей. Мы папрасілі украінскі бок актывізаваць дзеянні ў рамках Міжнароднага крымінальнага суда, бо Украіна ўжо з'яўляецца членам, сябрам Міжнароднага крымінальнага суда, каб прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці за гэтае ваеннае злачынства. Так што тут мы праводзім як бы такую двухкірунковую лінію. Для нас таксама гэта важна ў кантэксце таго, каб спыніць перамяшчэнне украінскіх дзяцей незаконнае на тэрыторыю Беларусі. І, дарэчы, мы бачым адпаведныя вынікі. Лукашенко ўжо даволі працяглы час зменшыў гэтую актыўнасць, і ўсё менш і менш украінскіх дзяцей
перавозіцца з акупаваных тэрыторый Украіны на тэрыторыю Беларусі, бо ён разумее, што ёсць рэальнае расследаванне. Дарэчы, я магу сёння пацвердзіць, што мы абсалютна ведаем, што офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суда зараз расследуе сабраныя намі доказы незаконнага перамяшчэння украінскіх дзяцей у 2021-2024 годах на тэрыторыю менавіта Беларусі і ролі ў гэтым злачынстве асабіста Лукашэнкі і яго хаўруснікаў, якія арганізавалі гэтую незаконную дзейнасць. Расследаванне ідзе. Спадар Павел, а што вы думаеце, вось пра дзяцей размаўляем, пра версію з падрывам аўтобуса ў Бранскай вобласці, наколькі Крэмль можа быць зацікаўлены вось у гэтай правакацыі, бо сёння, зрэшты, ёсць заявы беларускіх афіцыйных асобаў, да прыкладу, постоянный представник Беларуси при СНД Игорь Назарук заявил, что Украина может быть, ну, скажем так, Беларусь мае право отказать Украине вось за гэты инцидент, то бок яны уже сцвярджаюць, что это был украинский дрон, что, хотя там яшчэ ідзе следство, яшчэ беларускія следчыя туды поехали высвятляць усе абставіны, так? И при гэтым есть заявы про выкарыстанне ядравой зброі спадара Андрэя Дабкунаса, представника Беларусі у ОБСЕ. Лукашенко нібыта не так давно больш миротворчую такую свою рыторыку на адрес Украины выказваў, а тут адварот ваяўнічыя такія заявы. Што вы думаеце пра гэта? Ну, па-першае, хто можа быць у гэтым зацікаўлены? Давайте з пункту гледжання логікі. Якое зацікаўленне можа быць у Украіны правакаваць гэтую сітуацыю, ажыццяўляць атаку дронавую на аўтобус з беларускімі дзецьмі дзеля таго, каб пазней што адкрыўся другі фронт, каб з тэрыторыі Беларусі беларуская армія, ну, тэарэтычна магла атакаваць тэрыторыі Украіны, альбо з тэрыторыі Беларусі пачаліся бы ўжо прамыя дронавыя атакі па тэрыторыі Украіны. Украіна ў гэтым абсалютна не зацікаўлена. Яна мае, ну, зараз даволі складана, але ўсё ж такі лепшая, чым раней сітуацыю, становішча на асноўнай лініі фронту з Расійскай Федэрацыі. Напэўна, она не хоча дадатковых 1084 кіламетра, 200 метраў лініі фронта з Беларусію. Таму зацікаўленасць у гэтым ёсць толькі ў аднаго боку – Расійская Федэрацыя. І гэта трэба разглядаць як спецыяльную аперацыю з інфармацыйна-прапагандысцкім суправаджэннем дзеля таго, каб паўплываць на Лукашэнку, разазліць Лукашэнку і прымусіць яго уступіць у гарачую фазу вайны. І вы абсалютна маеце рацыю, што Лукашенко першы дзень маўчаў, на другі дзень ён сказаў, што это дрон украінскага паходжання, украінскі дрон, але не абвінаваціў Украіну. Ён не казаў пра адказнасць Украіны. Ён сказаў, што гэта правакацыя, якая мае на мэце уцягнуць Беларусь у вайну. І вось гэтыя словы маюць вельмі важнае значэнне. Правакацыя чыя? Мы адказалі на гэтае пытанне. Напэўна, не Украіны, адназначна у гэтым зацікаўлена Расійская Федэрацыя. Што тычыцца заяваў Дабкунаса, Назарука, якіх я ведаю, гэта ўсё сярэдняга ўзроўня чыноўнікі, паслы, якія могуць выказваць пазіцыю, але ўсё ж такі найбольш важкую пазіцыю павінен тут мець і вырашальную мае, конечно же, дыктатар Лукашенко. А ён якраз такі не абвінавачыў у прамую украінскі бок, бо ён баіцца. Сёння у Лукашэнкі самае складанае становішча за апошні, можа, год-два вось гэтай всёй агрэсіі, якая ажыццяўляецца супраць Украіны. Ён сапраўды знаходзіцца у сітуацыі без выхаду. Яму невядома, што рабіць. Падтрымаць Расію значыцца атрымаць удар ад Украіны. Не падтрымаць Расію, атрымаць удар ад Расійскай Федэрацыі. Абаперціся на беларускі народ ён не можа, абаперціся на Злучаныя Штаты Амерыкі ён не можа, бо ён уже больш за год водзіць вокруг пальца Злучаныя Штаты Амерыкі. Ён не выканаў патрабаванні Трампа вызваліць усіх палітзняволеных і спыніць рэпрэсіі. Гэта ўжо цягнецца больш за год. Еўрапейцы, конечно, Лукашэнку падтрымліваць таксама не хочуць. Я толькі дадам, што Уладзімір Зеленскі таксама выказаўся наконт беларускага аўтобуса ў Бранскай вобласці, таксама назваў гэта правакацыяй. І давайте закранем яшчэ такі момант. Ідзе падрыхтоўка цяпер да праекта сумеснага на базе Stop Russian Recruiting. Ці маглі б вы распавесці, як гэты рэсурс, гэты праект мае працаваць у тым ліку на тэрыторыі Беларусі, як шмат беларусаў спрабуюць уцягнуць, завербаваць у расійскія... І, спадара Павел, калі можна, цягам хвіліначкі, застаецца літаральна хвілінка да канца вечаровага эфіру.
Толькі першыя папярэднія кансультацыі мы знаходзімся ў кантакце з каардынацыйным штабам Украіны, які займаецца абменам ваеннапалоннымі. Сапраўды яны распрацавалі такі праект «Stop Russian Recruiting», каб рабіць усё дзеля таго, каб грамадзяне Беларусі не рэкрутаваліся ва ўзброеныя сілы Расійскай Федэрацыі. Мы ведаем ад украінскага боку, што, на жаль, 2871 грамадзянін Беларусі падпісаў гэтыя кантракты. Гэта не адпавядае нашым нацыянальным інтарэсам, не адпавядае інтарэсам беларускага народа, бо у нас няма ні гістарычных, ні сучасных, і я перакананы, і ў будучым не будзе ніякіх прэтэнзій да Украіны, украінскага народа. Таму мы павінны рабіць усё, каб беларусы думалі галавой перад тым, як ісці на вайну і пагібаць у інтарэсах Расійскай Федэрацыі, у інтарэсах Крымля.